Кніга Нехеміі, раздзел 2. Асталася ў месяцы Нісан, на 20-й год царавання цара Артаксеркса, калі ён меў піць, падняў я віно і падаў цару, бо не быў я сумны перад абліччам яго. Цар жа сказаў мне: «Чаму твар твой сумны, хаця і не думае, што ты хворы? Гэта нішто іншае, як смутак сэрца». І я моцна спалохаўся, і сказаў я цару: «Жыві, цару, навекі. Як жа не будзе сумны твар мой, калі горад магіл бацькоў маіх спустошаны, і брама яго спалены агнём?» І кажа цар да мяне: «Дык што ты просіш?» І я памаліўся да Бога нябеснага і сказаў цару: «Калі гэта падабаецца цару, і калі паслугач твой мае ласку ў цябе, дык пашлі мяне ў Юдэю, у горад магіл бацькоў маіх, і я адбудую яго». Дык сказаў мне цар, і царыца сядзела побач яго: «Як доўга працягнецца падарожжа тваё, ды калі ты вернешся?» І захацелася цару паслаць мяне, і я вызначыў яму час. І сказаў я цару: «Калі цару здаецца добрым, то хай будуць дадзены мне лісты да кіраўнікоў за ракою, каб мяне прапускалі, пакуль не дабяруся ў Юдэю. І ліст да Асафа, загадчыка царскага лесу, каб даў ён мне дрэва, каб мог я пабудаваць брамы, вежы пры доме і мура гарадскога, і дома, у якім буду жыць. І даў мне цар, бо добрая рука Бога майго супачывала на мне. І прыбыў я да кіраўнікоў краіны за ракой, і падаў я ім царскія лісты, а цар паслаў са мною кіраўнікоў над ваярамі і коннікаў. І пачулі гэта Санабалат, Хараніт і Тобія, паслугач аманіцянскі, ды засумнавалі яны вялікім смуткам, што прыбыў чалавек, які турбуецца пра сыноў Ізраіля. І прыйшоў я ў Іерусалім, і быў там 3 дні. І ўстаў я ўноччу, і некалькі людзей са мной, і нікому я не казаў, што Бог мой улажыў у маё сэрца, што маю рабіць у Іерусаліме. І не меў я іншай жывёліны, апрача той, на якой ехаў. І праехаў я ноччу праз браму даліны, і перад крыніцай дракона, і да брамы гнаявой кучы, і даследаваў руіны муроў Іерусаліма, і брама яго спалены агнём. І даехаў я да брамы крыніцы і да сажалкі цара, і не было месца, каб прыйсці для жывёліны, на якой я сядзеў. Дык ноччу прайшоў я праз раку і аглядзеў мур, ды зноў праехаў праз браму даліны і вярнуўся назад. А кіраўнікі не ведалі, куды я хадзіў і што я рабіў, але ж дасюль я не выяўляў гэтага ані іудэям, ані святарам, ані магнатам, ані кіраўнікам, ані іншым, якія выконвалі работу. І я сказаў ім: «Вы бачыце смутак, у якім мы знаходзімся, бо Іерусалім спустошаны, і брама яго спалены агнём. Хадземце і адбудуем мур Іерусаліма, і не будзем больш у ганьбе». І распавёў я ім, што добрая рука Бога майго была нада мною, і словы цара, што ён казаў мне, і яны сказалі: «Возьмемся і адбудуем». І рукі іх умацаваліся да добрай справы. І пачулі пра гэта Санабалат, і Хараніт, і Тобія, паслугач аманіцянскі, і Гасэм араб, дык пілі з нас, і пагардаю казалі: «Што гэта за справа, якую вы робіце? Ці не думаеце вы супраць цара узбунтавацца?» І я ім даў адказ, кажучы: «Сам Бог нябесны спрыяе нам, і мы, паслугачы яго, возьмемся і адбудуем, а вы не маеце ані ўдзелу, ані права, ані памяці ў Іерусаліме».